Висей. Висей. Шановные сябры, паважаныя спадары і спадарыні дэлегаты, дазвольце аб'явіць наш урачысты сход, прысвечаны гадавіне са дня стварэння самакіравання ў сярэдняй школе нумар 55 горада Мінска адкрытым. Шановные сябры, паважаныя спадары і дэлегаты, паважаныя чальцы грамады вучняў. Мы сабраліся сёння тут, каб з гонарам адзначыць урачыстую падзею, якая стала вынікам працы вучняў школы 55 і сябраў нашай арганізацыі. Стварэнне паўнавартаснага школьнага самакіравання, што засноўваецца толькі на волі вучняў. Шлях да яго стварэння быў цяжкі і доўгі. На працягу часу ён змяняў сваю форму, але вынікам стала абвяшчэнне стварэння дадзенага органа ў школе. У гэты шлях уваходзяць усе нашы дзеянні, накіраваныя на канчатковую перамогу школьнай вучнёўскай дэмакратыі. Перадача кіраўніку сярэдняй школы нумар 55 Миколаю Вячеславовичу Сачко проекта ЦК и президиума организации по школьным президенте, сбор подписов под петиции за стварэнне самакіравання ў школе. Ужо асобна ад гэтага ідуць выбары чальцоў актыва установы адукацыі, якія адбыліся ў сакавіку мінулага года. Тады грамада вучняў вылучыла і кандыдатаў на выбары, і назіральнікаў за падлікам галасоў, і нават тых людзей, якія і падлічваюць у колькасць галасоў. Такім чынам, роля ўсёй нашай суполкі ў працэсе стварэння і пачатку дзейнасці вучнёўскага самакіравання ў школе 55 горада Мінска з'яўляецца вельмі вялікай. Вопыт, атрыманы ў гэтай школе, спатрэбіцца нам пры актыўнай дзейнасці па пашырэнні спіса тых устаноў адукацыі, дзе сапраўды улічваецца меркаванне школьнікаў і дзе дзейнічаюць органы самакіравання, дзейнасць якіх прыносіць плён вучням і самой установе адукацыі. Няхай вечна жывуць у памяці чальцоў грамады нашы дзеянні па стварэнні самакіравання. Няхай жыве сярод вучняў ідэя школьнай дэмакратыі і самакіравання. Дзякуй. Дякую. Паважаныя сябры, дазвольце аб'явіць закрытым наш урачысты сход, прысвечаны гадавіне стварэння самакіравання, і падзякаваць вам за прыбыццё на гэты сход. Далей нас чакае 39-й пленум нашай арганізацыі, на якім будуць абмеркаваныя асноўныя пытанні. Дзякуй за увагу. Все? Готово? Эй, Никита. Дякую.